На сустрэчу з вядомымі спартсменамі, алімпійскімі чэмпіёнамі, прызёрамі чэмпіянатаў свету і Еўропы прыйшлі ўсе вучні школы. Больш за сотню з іх 47 дзяцей, інваліды па зроку, а 6 дзеці-сіроты. Беларускае фізкультурна-спартыўнае таварыства «Дынамо» уже некалькі гадоў патрануе школу-інтэрнат, але ўпершыню вырашылі разам адзначыць навагоднія святы. Для многіх дзяцей убачыць алімпійскую чэмпіёнку Юлію Несцярэнка ўжывую, а не па тэлевізары, сапраўдны цуд. Са спортам дзеці ў школе-інтэрнаце сябруюць. 2 разы на год яны удзельнічаюць у рэспубліканскіх спаборніцтвах па летніх і зімовых відах. Атрымаць матывацыю на вынік ад чэмпіёнаў для рабят даражэй падарункаў. Мы обычные люди, такие же, как и они. У каждого есть свои, допустим, проблемы. У меня есть проблемы тоже со зрением. Но это не мешает мне добиваться каких-то спортивных результатов. И детишки должны знать о том, что мы не суперлюди, а такие же люди. И все у них может получиться, если они будут стараться в дальнейшем. Адчуць сябе спартсменам на свяце мог кожны. Дед Мороз і Санта са сваімі памочнікамі ім у гэтым усяляк дапамагалі. А знакамітыя алімпійцы падтрымлівалі і ўзнагароджвалі самых актыўных. Такая сустрэча са спартсменамі не апошняя, абяцаюць арганізатары. Будзе 2019 год других еўрапейскіх гульняў. В этом году ко всем съездить не удалось, но впереди много акций. Год олимпийский, 2019 год олимпийский для нашей страны, поэтому в рамках других акций наши звезды будут появляться во всех таких социальных учреждениях. А настаўленне ад алімпійцаў рабяты выкарыстаюць зусім хутка. У канцы студзеня яны адправяцца на чэмпіянат рэспублікі па зімовых відах спорту. Крысціна Протасавіцкая, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».